Павел Яковлевич, прывітанне. А сёння існуе меркаванне, што вайна ў крыві кожнага беларуса, і, мабыць, яе падзеі не варта ўзгадваць часта, бо надзённых праблем хапае. На ваш погляд, чаму пра гэты перыяд гісторыі не толькі варта, але і трэба гаварыць? Кожны беларус, калі не сам, то пра сваіх бацькоў, пра сваіх дзядуль, бабуль памятае пра гэтую страшную вайну. Таму ніколі ў бліжэйшай будучыні не будзе мала інфармацыі, мала кніг, мала тэлевізійных перадач, мала кінафільмаў пра вайну. Пра вайну наогул не можа быць мала. А кнігі, што пабачылі свет у гэты святочны год, змяшчаюць унікальныя факты аб вялікай айчыннай вайне. Але праз столькі часу ці шмат засталося недаследаванага пра вайну? Ну, я гісторык па сваёй базавай адукацыі, магу сказаць, што зразумела, з цягам часу застаецца ўсё менш і менш белых плямаў у гісторыі нашай краіны, але заўсёды паказаць гісторыю праз лёс канкрэтнага чалавека будзе актуальна. Таму тыя кнігі, якія зараз бачаць свет у розных выдавецтвах, у дзяржаўных і недзяржаўных, яны, на мой погляд, ідуць праз менавіта персону, праз чалавека. Не, ніколі не будзе мала інфармацыі пра вялікую вайну. А якія формы адлюстравання ваенных падзей сёння запатрабаваны ў аўтараў? Выдавецкі дом «Звязь», да, звяртае яго перш за ўсё на дакументальную літаратуру, якая базуецца перш за ўсё менавіта на гістарычным факце. Зразумела, нямала зараз літаратуры мастацкай праз вобразы, якія расказваюць пра вайну. Таму розны, але мне, я паўтаруся, як гісторыку па базавай адукацыі, вельмі блізка менавіта дакументальная літаратура. Беларусь памятае «Мінчына ганарыцца». У чым выключнасць менавіта гэтага праекта? Гэта кніга зроблена па заказу Мінаблвыканкама пры падтрымцы Міністэрства інфармацыі. Яна прысвечана менавіта ўспамінам і біяграфіям ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны Міншчыны, якія яшчэ жывыя, якія яшчэ вось тыя жывыя сведкі той вялікай эпохі. Яны дзеляцца з чытачамі пры дапамозе, зразумела, выдавецкага дома «Звязда» сваімі ўспамінамі пра тыя падзеі. Вось гэта мая унікальнасць. На жаль, іх застаецца ўсё менш і менш. Ну, годы бяруць свае, зразумела. І таму, на мой погляд, вось вельмі важна кожнае слова, тое, якое яны яшчэ не сказалі сваім патомкам, данесці да чытача. І мы гэта вот робім разам з Мінаблвыканкам. А партызанскі другі фронт на Беларусі. Якія невядомыя старонкі ваеннай гісторыі прадстаўляе аўтар? Гэта не першы раз, калі мы супрацоўнічаем з гэтым аўтарам. Гэта той выпадак, калі прафесійны гістарычны падыход да гісторыі. Вось, і ў гэтай кнігі ён расказвае менавіта пра невядомыя дагэтуль, у шырокім сэнсе гэтага слова, эпізоды, калі менавіта у партызанскіх атрадах на тэрыторыі акупаванай нацыстамі Беларусі дзейнічалі спецыяльна падрыхтаваныя атрады НКВД, НГБ, якія дапамагалі менавіта партызанам вось пабудаваць вось гэта супрацьстаянне нацыстам, і выконвалі іншыя заданні, рабілі разведку і іншыя вельмі важныя задачы менавіта на акупаванай тэрыторыі з прафесійнага пункту гледжання. Вельмі цікава пабудована гэта кніга і шэраг вельмі цікавых дакументальных фактаў змешчаны ў гэтай кнігі. Яна знойдзе свайго чытача менавіта таго, хто цікавіцца амаль што з прафесійнай навуковай і ў тым ліку і з мастацкага пункту гледжання менавіта цікавіцца гісторыяй супраціўлення беларусаў на тэрыторыі падчас Вялікай Айчыннай вайны. Павел Яковлевіч, а ў чым унікальнасць менавіта беларускіх выданняў аб вайне? Это тыя матэрыялы, на базе якіх фарміруюцца гэтыя кнігі, менавіта кожны аўтар прапускае праз сабе. Бо я паўтаруся, што вайна прайшла праз кожнага, у кожнага, так як у мяне ёсць свая гісторыя вялікай вайны. Зразумела, тут і архівы, тут і дадзеныя, тут і жывыя сведкі, тут прасцей, а з іншага боку, зразумела, гэта кніга і пра Беларусь, пра беларускі подзвіг, пра подзвіг беларускага народа.